Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І наш сённяшні эфір можна, як звычайна, і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках. Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, на канале YouTube. Ноч была чорнай, як сумленне фашыста. Як намеры польскага пана, як палітыка англійскага міністра. Але нема на свеце сілы, якая стрымала б салдатаў непераможнай чырвонай арміі, што радасна і з гонарам ідуць вызваляць з буржуазнага ярма сваіх братоў, сялянаў і рабочых усяго свету. Я адмыслова пачаў такім тонам, такой інтанацыяй нашу цяперашні эфір, каб, можа быць, надаць пафасу тым словам, якія я прачытаю. Ці здагадаліся вы, з якой кнігі, з якога твора, чыяго пера, аўтарства гэтыя словы? Можа, хто і здагадаўся, можа, хто і не, таму што па-беларуску. Гэта Сергей Пясецкі, запіскі афіцэра чырвонай арміі. Кнігу плануюць выдаць на беларускай мове. Пра тое, навошта гэта робіцца, чаму такая увага да творчасці Пясецкага, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. Гэта каардынатарка праекту па выданні кнігі Сергея Пясецкага «Запіскі афіцэра чырвонай арміі», спявачка і кінадакументалістка Кася Камоцкая і Віктор Корзун, рэдактар праекта. Ну, скажем так, мастацкі. Мастацкі рэдактар, не скажем так, а цэлы мастацкі рэдактар праекта Віктор Корзун. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Вы, дарэчы, звярнулі ўвагу, там вот раяль у кустах стаіць, не дарма таксама. Такой вот пафос яшчэ адзін. Кася, чаму вот я быў крыху здзіўлены, калі вот мне вядомая спявачка Кася Камоцкая раптам пачала такія дакументальныя фільмы здымаць, а тут, ну, фактычна узялася за кнігавыдавецкую справу. Чаму? Ну, это не книговыдавецкая справа, это как раз таки просто сбор сродков на выдание книги. То есть я ж сама ее не выдаю, я только координатор проекта. А чему? Потому что это все в одном таким рэчышчы. Я хочу сказать, что вот Пясецкага у нас, не ведаю, ведаеце, не ведаюць в краіне, но это человек с вельми сталой и конкретной антикоммунистичной, антибольшевистской позицией, якую он набыл у 17-гадовым, 16-гадовым нават узросце, потому что он был удзельником, фактично, переворота большевистского в Москве. Так атрымалася, что он сам з Ляхавічаў, ну, хлопец был такі вельми, як бы сказала, жвавый, и потрапил у школе у турму з забойки. Ну, як з кратаў да хаты, он все одно уцячэ, он уцёк, но чамусьці не да хаты, а ў Москву. І ў Москве стаў сведкам вот гэтага перавароту, гэтых забойстваў, гэтага ўсяго. Яго загінула там шмат сяброў, і ён атрымаў такую агромную прышчэпку супраць гэтай рэвалюцыйнасці бальшавізма, якая не была ўласціва шмат іншым творцам той час, якія сустрэлі рэвалюцыю кастрычніцкую з надзеямі і, так скажем, ну, некім пафасам рэвалюцыйным. Таму вот якраз такі Пясецкі, менавіта гэтая кніга «Запіскі афіцэра чырвонай арміі» вельмі ўкладаецца ў нашу ранейшую, так скажем, дзейнасць по стварэнні документального кино, якое таксама мела, як, вот скажем, может быть, режиссер, мела конкретный антикоммунистичный, антибольшевистский, як сказать, націск, напрамак. Віктор, а вот ці згодныя вы з тым, што трэба было брацца за выданне гэтай кнігі? Я да чаго гэта пытаюся? Вот толькі зараз скончылася выданне, выдалі ўсе тры кніжкі трылогіі, крымінальнай трылогіі пра Мінск Сергея Пясецкага. І следам адразу гэтага, можа, людзі ўжо как бы тут не паспелі, як кажуць, пераварыць гэтага Пясецкага, як ужо ім новага даюць, ці не зарана? Ну, я лічу, што, па-першае, замнога добра літаратуры не можа быць, і яна вельмі адрозніваецца адзін ад аднаго. Выданне трылогіі такая, гэта прыгожая літаратура, это чытанка, романтычныя героі, и так далее. А тут конкретный такий антикоммунистичный, антисоветский, такая сатыра
прычым гратэск, ён такі нават наіўны, ён перадае просто вот паўтарае по вялікім рахунку, некаторыя называюць это збор анекдотаў і показак пра савецкіх афіцэраў, якія па Европе прыходзілі так, і наводзілі свае парадкі. І там па вялікім рахунку, ну вот як людзі елі ананасы, не абдзіраючы, значит, бананы, гуркі, ну там вокладцы, это спрабуецца перадацца, так? І гэта абсолютна іншая літаратура. І больш таго, гэта зараз вельмі актуальна. Зараз мы можам назіраць такое дзе-небудзь, прабачце, у памежжы з Украінай, недзе. Вот там адбываецца нешта падобнае. І калі вы глядзелі хто-небудзь фільм «Донбасс» Лазніцы, то там это анекдотычных і трагікамічнасць вельмі блізкая. Дарэчы, я как бы разумею, што вот як эту трылогію, про якую мы кажам, яна не была па-беларуску, яе пераклалі, і зараз выдалі, вот нарэшце мы на сваёй беларускай мове можам нашага беларускага пісьменніка пачытаць. Запіскі афіцэра Чырвонай арміі былі перакладзеныя на беларускую, выдаваліся па-беларуску. Я памятаю, не памятаю ўжо колькі это гадоў, 10 нават ці болей нават ужо як прайшло, я меў гэтую кнігу, потым, правда, свайму сябру, украінскаму салдату ВСУ Юрку Друзю падарыў гэтую кніжку, бо каб ён пачытаў на беларускай мове, узяўся чалавек вучыць беларускую мову. Чаму вот вырашылі, я разумею, вот калі перакладаюць і вот паказваюць нешта новае на мове, а вот зараз перавыданне. Ці гэта новы пераклад все ж таки? Нет, это той самы пераклад, але ён будзе і ёсць ужо такі адрэдагаваны, лепш, может быть, зроблены. Справа в тым, што тут ёсць некалькі аспектаў. Ну, першы аспект ты сам сказаў, той, што кніжка была выдадзена невялікім накладам і в 5-м годзе, і таму яе проста рэальна няма. Па-другое, была такая задума, кніжка была выдадзена наркамаўкай, была такая задума, можа паспрабаваць яе выдаць Тарашкевіцай. Але все ж таки потым, калі былі нейкія такія думкі пра гэта, ці зрабіць Тарашкевіцай, зразумеў, што лепей, каб яна засталася наркамаўкай. Таму што нават калі эта кніга, чытаць яе па-польскі, гэта кніга зроблена в форме дзённікаў гэтага афіцэра Чырвонай арміі, Мішкі Зубава, які проста піша дзённік свой. І нават калі это читать по-польску, то это написано фактично по-польску, но русскими сказами и русскими фразеологичными оборотами. Тому, коли это робить Тарашкевицей, то это будет такой гублять вот как раз таки сенс вот этой вот такой, знаешь, кондовости, скажем кондовости, так. документализма. Да. Вот, в принципе, это можно успрымаць как сапраўды реальные такие вот дзённікі, хронику, мемуары героя. Дайте мне эту книжку, я хочу показать. То есть, кто имел вот такую вот книжку, так, и уже я падараваў сябрам, альбо там... Альбо сябры самі сабе падаравалі. Вот, калі ласка, замаўляйце гэтую, бо это той самы твор, толькі, я кажу, я спадзяюся, лепш даработаны, і, может быть, там будуць якіясьці неспадзянкі в форме ілюстрацыі. Мне, дарэчы, вот такі момант адразу зацікавіў, калі я убачыў, што плануецца да выдання гэта кніга. Вот мы бачым праект, які запусціў Глеб Лабадзенко, калі там, скажем, творы там Быкова без цэнзуры. Тут, можа, таксама нешта там калісьці там цэнзуравалася, а зараз дадалося? Не-не-не, я не думаю, што это цэнзуравалася. Кніга была задумана, дарэчы, кніга была задумана в 40-м годзе, калі все яшчэ, калі, так скажем, все гэтыя падзеі яшчэ былі, і яны не тое, што не скончыліся, нават кнігі з 46-м годам сканчаецца гэты дзённік. Справа ў тым, што книга была выдадена в Лондоне в 57-м году. Поэтому там не только ніякой... В 57-м году. Тому там не только ніякой цензуры не было. Я думаю, что они там что-нибудь антикоммунистичное еще домалявали. Чего не было у Пясецкого. Да, чего не было у Пясецкого. До речі, вот мне цікаво, Кася, вот вы так валодаеце датамі і ведамі пра кніжку. Ввогуле, калі вы адкрылі для сябе Пясецкага? Я, па праўдзе сказаць, вот выпадкова купіў гэтую кнігу, по-моему, у кнігарні У, вот там у 5-м ці ў 6-м годзе. По-моему, кнігарні У яшчэ не было. Ну, шчыра кажу. Шчыра скажу, не памятаю, якім чынам, вот, дзе я яе купіў. Ты не менш, вот, калісьці вот яна выдадзена была, я яе купіў, і тады адкрыў для сябе Пясецкага. Я яго не ведаў. Хоць, здаецца, чытаю шмат. А вы калі для сябе адкрылі? Ну, справа в тым, што калі мы пісалі народны альбом,
писали, в сэнсе записывали, придумывали и гэтак далей. Уже в народном альбоме была песня «Вітам панове, я казак Пісецкі». И наш сябра, журналист Чарик Галинский, каже: «Ой, молодцы, які вы ведаете Пісецкага», каже он Михалу. А Михал каже: «Якого Пісецкага?» Каже: «Ну как, вот ця ж песня «Казак Пісецкі», она присвячена Сергію Пісецкому». Он каже: «А хто такі Сергій Пісецкі?» И только тады Михалу была подарена книга, по-моему, «Каханак Велька Медведица», я не памятаю докладно якая, и тады только мы просто даведаліся, што такі Пісецкі ёсць. А з гэтай кнігі сам перакладчык гэтай кнігі Сергей... Олесь опять Сергей. Олесь Островцов, ён сам просто натрапіў на яе в Польше, принес и сказал, что вот мне не трэба ніякіх грошай, трэба толькі, каб гэтую кнігу прочитали в Беларусі. Я думаю, что это такое, что так трэба. Пачала читать и зразумела, что правда так трэба, каб ее прочитали в Беларуси. А зараз, так скажем, что Пісецкі стал неким таким беларускім уже здабыткам, да, беларускай культуры, беларускай літаратуры. Але мы бярэм, я кажу, яго такі прыгодніцкі аспект без гэтай кнігі. Да? Это, ну, цалкам такі белетрыстычны, я б сказала. Там няма ні... Ну, там ёсць прыгожыя, для нас цікавая топоніміка, для нас цікавы некі, мы ведаем, што такое там Камаровка, і гэтак далей, там для Мельчукоў. Але там, в прынцыпе, няма таго сутнасці Пісецкага, якую ён сам сябе і з'яўляў. Я маю на ўвазе не авантурыста, кантрабандыста, там, літаратара, а это... як сказать, конкретный працяглый змагар супраць камунізма. Ён был и в Зеленом дубе, он был в белорусско-литовском гарнизоне, он вітал приход Белорусской Народной Республики и так далее, и так далее, и так далее. Причем это все написано не выдумано белорусскими националистами, а написано в польской Википедии. А уж коли поляки сказали, что он вітал белорусскую незалежность, то можно в это поверить. Не, я серьезно говорю, вот люди мусят прочитать, потому что такое есть отшивание, что вот мы стягнем ковдру на сябе там и забираем з іншых культураў кагосьці. Нет, калі ласка, прачытайце, што пішуць пра Пісецкага іншыя. Дарэчы, вот чым гэта цікавая кніжка? Я ўжо казаў пра свайго сябра з Украіны Юрко Друзя, якому падарыў этую кніжку. Ён пачытаў яе і быў у захапленні. Потым я перадаў яму першы том вот этой мінскай трылогіі крымінальнай. І ён пачытаў яе і сказаў: больш не трэба. На жаль, аналогічна і я. Ну, потому что я вот так почала читать так само с офицера Червоной армии, бо нічого не было перекладено, а читать по-польску лянота, щиро кажу, пробачьте. Вот. И поэтому я думаю, ну ладно, это гротеск, это такой роман, вот почитаю-ка я ягоную, там яблочек, все это. Что, ну, да. Ну, яблочек. Ну, да, не, все классно, все цікаво, але гэта такая... Что-то не тое. Нет, белетрыстычная літаратура, якую, дарэчы, вельмі цікава было б слухаць в радыёпастановках, а альбо глядзець в сериалах, так скажем. Вот. Книга просто, она іншая по сутнасці. Витя, распавядзіце, калі ласка. Давайте мы зараз перервемся на невеличкую паузу. Короткий выпуск новинок на Еврорадио. Я нагадаю, что у нас у гостях Кася Камоцкая, Виктор Корзун, и мы зараз говорим про перавыданне, выданне наноў кнігі Сергея Пісецкага «Записки офицера Червоной армии». Зміцер Лукашук для вас працуе у студии. Мы вернемся праз 1,5 хвилины. Небо без тебе, без фильма про войну. Солнце без тебе, не бачу и не сню. Птушки без тебе, вороны крумкачи. Тяжко без тебе, зиму перамагчы. Нібито в сні, у чорно-білим сні
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Кіраўнік следчага камітэта Іван Наскевіч распавёў, што версія самагубства пры расследаванні смерці магілёўскага супрацоўніка ДАІ застаецца прыярытэтнай. У апошнія дні мы атрымалі заключэнне экспертыз, якія ўмацоўваюць нас у нашай пазіцыі, тлумачыць спадар Наскевіч. Пры гэтым адпрацоўваецца некалькі версій здарэння. Створаная вялікая аператыўная група, якая будзе працаваць яшчэ 2 месяцы. Гэтую версію як адыную прыярытэтную заяўляе кіраўнік МУС Ігар Шуневіч. Бацькі ж не згодныя з афіцыйнай версіяй пра самагубства ды настойваюць на эксгумацыі. Амерыканскі журналіст сустрэў у сваім нумары ў элітным гатэлі ў Брэсце 3 незнаёмцаў. Журналіст і гісторык Максім Хлябец распавёў гэтую гісторыю. У Брэсце днямі працавалі амерыканскія журналісты, засяліліся ў дарагі брэсцкі гатэль «Эрмітаж», паехалі па вёсках і палову дня ў пакоі не з'яўляліся. А калі вярнуліся, то ў нумары корпаліся 3 чалавекі, адзін з якіх сядзеў за асабістым кампутарам амерыканца. На просьбы прадставіцца нічога не адказалі. У гатэлі «Эрмітажа» нашай Ніве пацвердзілі, што было такое непаразуменне, але з-за таго, што быў званок ад гасцей, скарга на пагару, і супрацоўнікі сапраўды правяралі нумар. За кампутарам, аднак жа, не сядзелі. У жодзені міліцыянты ўратавалі мужчыну, не далі скокнуць з 5-го паверха. Ён пасварыўся з маці і збіраўся скончыць жыццё самагубствам. Жодзінца перадалі брыгадзе медыка, ён, дарэчы, быў нецвярозым. У нашай краіны найбліжэйшыя дні будзе трымацца тэмпература больш за 30 градусаў цяпла месцамі. Але пры гэтым ападкаў амаль не будзе. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. І ўсё было б добра, але адна з іх, та старэйшая пані Зор'я, кажа мне на ламанай рускай мове: «Пане лейтенанце, ці доўга вы прабудзеце ў нас у Вільні?» Дужа мне гэта пытанне не спадабалася. Адразу зразумеў, што яна хацела спрытным чынам ад чырвонага афіцэра стратэгічныя намеры вышэйшага камандавання даведацца. Але я з лёту яе раскусіў. Ведаем мы гэтыя фашысцкія хітрыкі. А таму адказаў з ёй дужа далікатна і спакойна, хаця, уласна, належала з месцаў пысу біць. Колькі нам захочацца, столькі тут і прабудзем. А яна ізноў: «Пане лейтенанце, ці падабаецца вам наша Вільня?» Заскрыгатаў я зубамі. «Кпіць халера з мяне, чырвонага афіцэра і шляхотнага бальшавіка! Другі раз уже мяне панам абзывае, але я сціснуў пад сталом кулакі і намагаюся стрываць. Па-першае, абвесціў ёй, не Вільня, а Вільнюс. Вось што. Па-другое, не ваша, а наша. Па-трэцяе, зусім мне тут не падабаецца, бо ніякай культуры няма. Нават на вакзале воша боек не заўважыў». Гэта яшчэ адзін кавалак з беларускамоўнай версіі кнігі Сергея Пісецкага «Запіскі афіцэра чырвонай арміі». Кася, вот зараз, буквально тут тыдзень ці 2 таму, прыходзіла да нас у эфір вядомая пісьменніца, журналістка Анастасія Зелянкова, якая выдае дзённік афіцэра НКУС. Ну, дзённік. Всё вот чалавек пісаў, як ёсць, всю праўду натаваў. Запіскі афіцэра чырвонай арміі. Наколькі гэта сапраўды запіскі, наколькі гэта дзённік, які недзе там, можа, Пісецкі знайшоў і крыху апрацаваўшы выдаў. Бо некаторым, вот, скажем, Александр Федута мне сказаў неяк, што вот не цікава чытаць дзённікі, а вот мастацкую літаратуру не цікава чытаць. А іншыя кажуць, што я буду гэтыя дзённікі тут чытаць, вот не вот што-нибудь, вот «Тры мушкецёра». Ну, это не «Три мушкетера» и не аутентичный дзённик. Коли мы маем надею, что Мишка Зубов умел писать, то, может быть, он где-нибудь гэта и написал. Хотя не факт, что нават умеючи писать, и он захотел бы писать дзённик. Тому, конечно, гэта мастацкі твор. Тем более, что я думаю, что с реальным дзёнником НКУС тут адрозніваць только то, что там становится страшно. Тут спочатку становится смешно, а потом становится страшно.
Віктор, вы як вядомейшы антыкамуніст, скажите мне, навошта ўсё ж таки вот Кася сказала ў першы час нашай размовы, што гэтую кнігу абавязкова трэба пачытаць усім беларусам. Вот яна это зразумела 20 гадоў там ці 15 гадоў таму. А навошта? Таму што трэба кампенсаваць, я яшчэ раз паўтару, увесь той вобраз нібыта шчаслівага савецкага жыцця, ідэальнага ладу, які спрабуюць зараз адрадзіць у нашых інфармацыйных прасторах, які ад усходняга суседа ідзе і ў нас паўтараецца. І гэта трэба кампенсаваць і як мага большымі высілкамі паказваць праўду. І гэта, чым можа быць геній Пісецкага, што ён знайшоў форму, такую як бы стылізацыю пад нейкага канкрэтнага героя, і я ўпэўнены, што калі б сапраўды хто-то мог пісаць, он бы пісаў, не думаючы, што это сатыра. Тады, одну хвилиночку, до речі, у этого Мішки Зубова ёсць реальный прообраз. Гэта, ён сустрэўся з ім Пісецкім в 40-м годзе, это нейкі ленинградскі офіцер, які был, правда, цалкам адукаваны чалавек. Они сустрэліся, як я разумею, у турме, дзе у нас сустракаюцца людзі розных поглядаў. І ему было вельмі дзіўна, што чалавек быццам бы адукаваны, і все, а гаворыць штампамі, і ў галаве вот то, што навязано, то и вот так вот и выдаецца. То ему там товарищ Сталин, значит, товарищ Сталин там с Гитлером подписали пакт, о, выдатно, товарищ Гитлер. И вот это вот все есть, и тому я кажу, что чаму написать, просто каб люди зразумелі, вернее, чаму прачытаць, для того, каб люди якраз таки пазбавіліся гэтага механістычнага замбавання сябе, таму, што ім гавораць там па тэлевізіі, там в інтэрнэце, там дзе яшчэ дзе-небудзь, каб людзі пачалі думаць. А якраз таки, чаму аўтар выбраў форму дзённіка, таму што там он не выкладвае ніякага стаўлення да свайго героя, ніяк яго не характарызуе. То есть ён гаворыць сам за сябе. Аўтара там фактычна няма. Віктор, вот як вы лічыце, калі беларусы вот усе раптам зараз зразумеюць, дзякуючы нашай размове, што ім абавязкова трэба пачытаць эту кнігу, ці давядзе гэта да таго, што нарэшце ў Беларусі адбудзецца вот дэкамунізацыя? Ну, ведаеце... Ці пасмяюцца і забудуць? Жарт добры, канешне, але, ну, безумоўна, адным махам тут нічога не вырашаецца і ніколі не вырашаецца, дзякуй Богу. Інакш бы мы хісталіся з такой хуткасцю ва ўсе бакі. Просто гэта прывядзе да таго, што вот это сучасныя расійскія штампы про это крывавых мальчиков, это вот все з этой вот серии, распятых, да. Это все з серии вот гэтага жанра, вот этой кнігі. То есть вот там вот это абсурдное уявление, стереотипы, якія накладаліся тады, ну там сапраўды чалавек реально вот так адчуваў, он масла ни разу не бачыў, раптам его сказали, и вот и что это масло ему не спадабалася, бо кепска мажется. Таму лепш кавалкамі есці. Ну, это не істотна. Але просто зараз это свядома выкарыстоўваюць у прапагандзе. І таму яно, конечно, нічого пры чытанні не вырашыць, але значна дапаможа. Прынамсі, з'явіцца много аргументаў у спрэчках з так званымі ватнікамі. Праз смех і жарты разбіваюцца вот это ўсе страхі і міты. Да, безумоўна. Дальше ось Кася добрую прыгадала гісторыю про тое, як працавалі над народным альбомом, і тады толькі напісаўшы про Пісецкага просто жартам, ну вот такое прозвішча было ў Беларусі, вот так вот оно добра лягло на верш у Міхала Аніпадыстава, а аказалася, што Пісецкі это знаны пісьменнік, якого добра ведаюць у Польшчы, і вот пайшло. Але мне тут больш зацапіла народны альбом. Вот ўсё ж таки народны альбом гэта у песнях показаны час, міжваенны час, вот менавіта той час, які шмат у якіх кнігах апісвае менавіта ва ўсіх кнігах апісвае Сергей Пісецкі. І вот у песнях гэты міжваенны час народнага альбома і ў Пісецкага гэты міжнародны час. А можем мы зараз узяць і спалучыць з дапамогай гітары? Нет, зараз я просто скажу, что вот там мне шмат, я читала, альбо там мне казали, что народный альбом навеянный творами Пісецкага. Не, гэта неправда. Тут я зразумела такую формулу знайшла для сябе, што народны альбом гэта тое месца, дзе мог бы жыць Пісецкі.
То есть ён якраз таки жыве в гэтых песнях. И в казике пісецкам, и «Чакаю с надеей на русские танки», и вот все гэта, то, что там отбывается, то якраз таки не то, что описывается, но это час, в якім Пісецкі фактично жыў і ствараў. То есть мог бы жыць Пісецкі в гэтым альбоме. Бо пасля войны, як вы ведаеце, может быть, ведаеце ягоную биографию, ён фактично эміграваў у Лондон, и там ён адышоў ад усялякіх справаў, як я разумею, вельмі сумаваў і ностальгіраваў па бурнай маладосці і змаганню усялякім. Вось. І таму якраз такі гэты час, это час, народны альбом, это час Пісецкага, месца, дзе ён жыве фактычна і зараз. Я не знаю, я могу праспяваць только, напэўна, какую-нибудь такую спокойную песню, бо все лічаць Пісецкага кантрабандыстам, але это была только там, я б сказала, адсотак таго, што ён рабіў у сваім жыцці. Вот там на сайце, дарэчы, ёсць пра аўтара, так, і там ёсць наркотыкі, праца на 7 выведак. Значит, турмы, побеги, бунты і ў выніку памілавання з-за таго, што за літаратурную дзейнасць, якую ён пачаў у турме. Это фантастычны быў артыстычны чалавек. Ну, 7 разведак, это просто без артыстызма ты не справішся, завалішся. Ну, безумоўна, не адным кантрабандыстам, как бы там, жывы Пісецкі. Так. Но песня вельмі прыгожая. Ну, не, наўрад ці. Давайте я вам праспяваю лепей паляўнічага тады. Давайте. Потому что все ж таки это больше... Я бачу в Пісецкам не только авантуриста и такого, так скажем... Мне падаецца, што все гэтыя там авантурызм, кантрабандызм и так далее, это была какая-то форма існавання ў той час, вельмі смутны час. Выжываў так чалавек. Ну да, ну фактычна, да. А потым, калі, вот я кажу, трэба уважліва пачытаць ягоную біяграфію, калі ён бачыў перед сабой ідэю, ён ніколі не здраджваў. І вот, дарэчы, зараз вот рыхтуецца да выдання, я не буду казаць, дзе, што наша адна беларуская журналістка зрабіла вялікае інтэрв'ю з сынам Пісецкага, які яшчэ жывы, і з внучкай Пісецкага. І там ёсць лісты Пісецкага да сваёй жонкі з Лондона в Польшу, Варшаву. І там бачна, што чалавек вельмі, так скажем, вот гэта ідэя, якой ён, ну так, ну не то, што прысвяціў жыццё, это так слава нельга казаць, но якой ён заразился в 17-м годзе, ён пранёс это праз всё жыццё. І там пісаў, ну як же наша Польша, як же она акупаваная там савецкімі ўладамі, то есть это ў яго ўвесь час было. В лістах это ёсць, он просто не пісаў уже твораў тады. Таму я бачу ў ім не толькі, кажу, авантурыста-кантрабандыста, а яшчэ і все ж таки цельную і лірычную асобу, якая, дарэчы, адзін раз была жанатая і больш ні з кім не сводзіла свой лёс. Хотя жонка не поехала за им в эмиграцию. Ну, это так. Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ходишь ты по лясах маляўнічых, ходишь ты по полях верасовых, огибаючы вёскі ды сёлы, а прыходзіш на хутар мой зрэдку, ты стаіш нібы слуп на падворку. Можа, ты у мяне закахаўся, можа, ты заблукаў над вячоркам, можа, ты заблукаў над вячоркам. Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ты не стой, як той слуп на падворку, паглядзі на мяне, як аслічна, прынясі ты мне срэбную вавёрку, прынясі ты мне срэбную вавёрку, упалюй ты мне злату лісіцу, і я пашыю шикарное футро, опрану и поеду в столицу, опрану и поеду в столицу. Ах, Варшава моя, ах, столица, буду там балявать и веселиться, буду в футре своим красоваться и в лосенках на санках кататься. Буду я частоваться шампаном, буду слухать ноктюрны Шопена, буду я забавляться араном. Я вернусь у родный застенок, я вернусь у темный застенок. Паляўнічы ты мой, паляўнічы, ходишь ты по лясах маляўнічых, ходишь ты по полях верасовых. Ну чаму ж ты такі невясёлы? Паглядзі на мяне, як аслічна, паляўнічы ты мой, паляўнічы, паляўнічы ты мой, паляўнічы.
Дякую вялікі. Ну, давайте ўсё ж таки на заканчэнне праграмы бліжэй да краудфандынгу, які аб'явіла Кася Камоцкая і Віктор на выданне книги Сергея Писецкого «Записки офицера Червоной армии» на платформе Улей-Бай. Так и называется, можно там по пошуку шукать, роман Сергея Писецкого «Записки офицера Червоной армии». Трэба собрать 4500 рублёў. На сёння собрана амаль 2000 рублёў, там 1700 с крыху болей. 4500. Все ж таки довольно значная сумма. Чему так шмат, Виктор? Это с уликом выдания, друку, значит, за падрыхтоўку, гонорары за авторские правы, перекладчику, редактору, корректору, верстальщику и доставка в некоторые места. Плюс там всякие податки. То есть это там чисто бухгалтерийные некие подлики были. Колькі плануецца выпусціць асобнікаў? Вот ёсць нейкія планы ці колькі? Речь вось у тым, што все залежыць ад таго, як колькі удзельнікаў і колькі як бы перадзамоваў будзе. Чым больш перадзамоваў, тым больш будзе наклад. Тым можна там рэгуляваць якасць, таму што мы, як сапраўдныя кантрабандысты, таксама маглі разглядалі магчымасць, можа быць, выдання на другой тэрыторыі, там не ў Беларусі, умоўна кажучы. То есть тут все залежыць ад вынікаў. Пакуль што задумана 1000. Она будзе в любым выпадку, нават калі, як скажем, наш краундфандинг не будет таким паспяховым, як мы спадзяемся. Бо эта книга называется «Записки офицера Червоной армии от 17 вересня 1939 года». Так вот, 17 вересня 2019 года будет ровно 80 годов, як пачынаецца гэтая книга. Вось. І таму мы мусім яе зрабіць, і зрабіць класную, цікавую прэзентацыю, я спадзяюся, з какими-то элементамі і кіно, і што, якраз таки на дзень вот этого невядома чаго, ці аб'яднання заходняй і ўсходняй Беларусі, ці захопу Вільні савецкімі чырвонымі войскамі, ці пачатку другой сусветнай вайны, мы яшчэ мусім разабрацца, што гэта было. І спадзяюся, што будзем разбірацца разам і, можа быць, нават з дапамогай этой кнігі. Таким чынам, на платформе Улей-Бай можна знайсці вось гэты краудфандинг. Я просто крыху тут такія па катэгорыях. Калі вы пералічыце 17 рублёў, гэта гарантыя таго, што вы атрымаеце адзін асобнік кнігі. Калі 30 рублёў, то два асобнікі кнігі. Экономія ўжо по 2 рублі на кніжку. Калі 250 рублёў, то 20 асобнікаў кнігі, это прапанова для кніганошаў, то ёсць прапановы для спонсараў, прапановы для мецэнатаў. Такім чынам, що ж таки, вот я зразумеў, хоць людзей часам палохае, калі вот яны бачаць вялікую суму, 4500, думаюць... Па-першае, я хочу сказаць, што у нас ніхто не чытае умовы Улія. Улія умовы гэтай платформы такія, што нават калі грошы не зберуцца, грошы 1 до 1 до 1 копеечки будут переличены назад на картку того, кто ахвяровал на это выдание. То есть гроши никуда не сникают. На других платформах есть такое, что сколько собрал, только столько собрал, забираешь гроши и идешь. Тут нет. Тут коли не собрана заявная сумма, то все гроши, якія туды перелічивались на гэты проект, все будут перелічены назад спонсорам. Чекайте, так вы сказали, что у любым выпадку будет выдадена 1000 асобников, да. Это что, вы за свои гроши тогда выдадите? Знойдутся спонсоры, просто кошт будет інший уже. Нет, для краундфандинга будет кошт такі самы, для тых, кто замовил гэтую книгу. Астатнее мы просто, конечно, докинем. Таким чином, калі вот я, грубо кажучи, 17 рублёў перелічыў на сабе одну книжку, то нават калі не збярэцца, але вы будете друкаваць, книга мне будет. Да, оно збярэцца, просто тады мы будем брать туды, да, притягивать туды спонсоров. Яны ёсць фактычна. Причем я могу открыть таямніцу, ёсць нейкія такие спонсоры, книжные крамы, например. Да? Таким чынам, заходим на Улей-Бай, шукаем і пералічваем грошы, таму што атрымаць такую кнігу гэта заўсёды падарунак. І пачакай, я все-таки яшчэ хочу сказать, каб наши люди не боялись, они боятся карток, боятся всего. Люди, не бойтесь. Кася Камоцкая, Виктор Корзун, Дмитрий Лукашук. Не бойтесь, люди. Еврорадио.
Это только актуальная информация, аналитика, музыка и критика. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.